Калі я пачынала працаваць над дыпломам па тэме гісторыя анімацыі, я думала, што гэта занадта проста. Але перада мной стаяла дзве мэты: пісаць пра айчыннае і распавесці пра нейкую тэхналогію вытворчасці, таму што я ўрэшце атрымліваю дыплом прадзюсара. І вось я такая упэўненая ў сваім досведзе і рэжысёра, і арганізатара вытворчасці. Думаю, зараз прыйду ў бібліятэку, знайду адну кнігу, дзе б напісана пра ўсю гісторыю беларускай анімацыі, і буду аналізаваць паціху фільмы, апісаныя ў ёй. Я вельмі памылялася. Ні манаграфій, ні каталогаў у бібліятэцы, вядома, не было. У архівах не было і паловы фільмаў. Тады я звярнулася, вядома, да калег на студыю, штосьці мне далі паглядзець, штосьці я знайшла сама. Як толькі я пачынала вывучаць адно прозвішча па спісе, яно несла за сабой яшчэ 15, і за кожным прозвішчам стаяць велізарныя фільмаграфіі і так далей, далей, далей. А ёсць жа яшчэ гісторыя фестывалю, а ёсць жа яшчэ гісторыі вытворчасці. Мультыплікацыя, асабліва аўтарская, гэта малая форма кіно. На такія карціны мала хто пойдзе, а дзеці часцей за ўсё баяцца падобных мульцікаў. Узгадайце таго ж самага вожыка ў тумане. Проста ўявіце, вы працуеце гадамі, малюеце кадр за кадрам, пішыце музыку і вершы, жывеце за сваімі героямі, а праз нейкіх гадоў 30 што гэта ўвогуле такое для вечнасці? Лічбавы свет, дзе ўсё пра ўсіх застаецца ў інтэрнэце, вас не памятае. Я гэта ўспрымаю як асабістую трагедыю, бо на самым пачатку майго рэжысёрскага шляха мне прыйшлося абраць гэтую малую форму, каб не згубіць вялікі сэнс. У серыі сваіх відэа пра беларускую анімацыю я распачынаю гэткую адысею па нашых мульціках, каб у выніку зрабіць свой уласны мультфільм. Далучайцеся, мабыць, і вам карысна будзе адарвацца ад берагоў.